дагэтуль крык пеўня. Ён прагучаў той момант, калі я сустрэўся з ім позіркам. Ён выходзіў ад першага святара, твар у сіняках, паглядзеў на мяне праз дым, праз маю хусню. У яго вачах не было пакроку, была журба. Та самая, з якой ён казаў: «Адыдзі ад мяне, сатана». Што значыла, я ўвесь час ведаў гэта пра цябе, але ўсё роўно люблю. Ён не выкрываў мяне ў граху, ён выкрываў мяне ў тым, што я камень, які трэскаецца ад першага жару. А потым прагучаў крык пеўня, і мір падзяліўся для мяне на да і пасля. Сніўся гэты горад. Клімат дрэнны, паветра цяжкае. Не, мне сніўся ён. Я не бачыла яго твару, але я адчувала яго прысутнасць. Ён стаяў. І ўся наша ўлада, твае рэгіёны, гэтая мармуровая прыторыя былі быццам пясчаны замак для яго ног. І быў голас Понцій: «Не чапай яго, ён святы, не нявінны, святы, гэта іншае». Святасць. Тут кожны другі святы або пророк. Яны самі не ведаюць, чого хочуць. Толькі крычаць кожны дзень. Лепш подай мне той свиток. Я молю цябе, выратуй яго дзеля нас. Каб завтра раніцай ты мог прачнуцца, паглядзець на сябе ў гэтую паліраваную сталь і ўбачыць чалавека, які аднойчы Понцій не спалохаўся і не пабаяўся. Нясі, кажуць, а я крычу: «Я не вінаваты! Гэта не мой крыж!» А натоўп глядзіць на мяне, быццам бы я саўдзельнік. Я нёс той крыж і ненавідзеў усіх. І гэтых салдат, і натоўп, і тога беднага зламанага чалавека, які ішоў і спатыкаўся. А потым ён упаў і павярнуў на мяне галаву. Я ўбачыў вочы, а
а ў іх не было нянавісці. Было толькі спачуванне, быццам бы ён бачыў мой сорам і шкадаваў мяне. І тады пытанне, ад якога кроў стыне. А што, калі гэты крыж, ён сапраўды мой? А ён толькі дапамог мне яго прынесці. Її клопот тривав, її бої рушили. І вона пішла на ринок, як завсюди, розклала своє саме ліпше тканини. І раптом літусня, крики, ридання, натовп в'ядуть якісь злочинців на покарання. Неуверника, просто поїзд. До мяне подбегла жанчына, вочы заплаканыя, позірк шалёны. Дай лепшую тканину говорить. А я что? Вокруг меня рыблены, скрыты, столы. Кинула мне полный кошелек денег на стол, забрала тканину и побегла до Ялко. Хотела те прикрыть, те отдать, я не ведаю. Так ладно, не моя справа. У меня товар, у меня гроши. Ну, разумеете, мир жорсткий, бизнес есть бизнес. Але цяпер мне не спіцца. Заўсёды яе твар перад маімі вачыма, ці дакрануўся я да яго. Я не ведаю. Я вось думаю, можа, трэба было самой больш сказаць, ці менш. Я не разумею, што сказаць. Яна одна з тих, хто прийшов поглядіти на хаос. Спочатку вона прийшла з цікавості, як видовище, а їй ніщо не віриться. У нас у Єрусалимі гэта звычайная справа. Калі кагосьці караюць, выходзіць увесь горад, ну як на кірмаш. Думала, пагляджу, ды пайду. А тут я спачатку на разбойнікаў глядзела. Адзін крычыць, лаецца, другі галаву апусціў, а гэты пасярэдзіне. Ён глядзеў на натоўп, і ў яго вачах не было злосці. Быццам ён ведаў пра нас усё. Я не засталася, пабегла, але з таго часу не магу спакойна спаць. Усё чую гэты скрып дрэва і яго стогны. А яго вочы, яны мне сняцца. Я ведаю, я прыйшла, як на відовішча, а сышла, кім сышла, не ведаю. Ён професіонал. Ён бачыў сотні смерцей. Для яго гэта работа прыйсці, арганізаваць, дачакацца канца, напісаць рапорт. Але сёння нешта ідзе не так. Гэты чалавек на цэнтральным крыжы паводзіць сябе інакш. Ён не плача, не моіць, не пакінуў. Ён гаворыць пра нейкае парушэнне і не варотіцца жодна. І Логіну, старому воину становится страшно. Не от смерти, а от того, что он не разумеет, что отбывается.
4-я гадзіна. Павінны былі сканаць да поўдня, але тыя двое жывучыя. А трэці пасярэдзіне. Дзіўны. Яны звычайны. Хто плача, хто багоў кляне, хто маці. А гэты кажа. Не нам, ім кажа. Даруй, бо яны не ведаюць. Хто з вас не ведае? Мы дасканала ведаем. Мы выконвалі загад. А потым кажа да маці: вось сын твой, а таму што справа, сёння будзеш са мной. Нібы на не шафоце, а несце у сябе дома. Апошняе распаражэнне раздае. А потым крыкнуў: не дапамажы. Крыкнуў: здзейснілася! Быццам некую вялікую працу скончыў. Шмат смерцяў я бачу, але гэта не падобна да пакарання. Гэта нешта нечалавечнае. І ад гэтага аж мурашкі па скуры. Неба чорнае, не да добра. Сярод тых была жанчына. Яна не могла спыніць катаванне, але яна могла падзеліцца апошнім кавалкам тканіны, калі ўжо нельга было падаць вады. Гэта ўсё, што яна могла зрабіць. І яна гэта зрабіла. Яе імя было Вераніка. Яна стаяла побач. Яна бачыла ўсё. І калі дзіка ўвайшла ў яго цела, яна зразумела: свет больш ніколі не будзе ранейшым. Калі ён упаў пад крыжам, я не падышла. Калі яго прибівалі да крыжа, я заплюшчыла вочы. Я не могла свести, вы разумеете, не могла. Ноги, як не свае, быццам хтосьці убіў землю па калені. Я стояла и глядела, и не могла отвести вачэй. Яны кричали, радовались, плакали, а ён висел. Я лічила кожны вдых. Все поволі, все цяжэй. Кожны мог быць апошні. А потым ён закрычаў. А потым цішыня. Самая страшная цішыня ў маём жыцці. І ў гэтай цішыні адзін з них, малады, рымлянін, смяяўся, калі кідалі жрэбia. Взял дзіду, падышоў, не спяшаючыся, размахнуўся. Я хотела закричать, але не смогла. Я бачила, як жалеза вошло ў яго цела. Спачатку потекла кроў, а потым вода з адной раны. Разом. Я упала на колени под крыжем и отчула его боль и его любовь, такую моцную, что ледь не сгорела.
зачиняла. Поглядела на тканіну і убачила. Вось яго твар, не той, што да катавання, не той, што ў пакутах, а той у момант, калі смерць сустрэлася з жыццём. Нема злосці, нема болю, а толькі спакой і разуменне. Ён вярнуўся туды, дзе ўсё пачалося. Да каміна, да грабніцы. Ён думаў, што ахоўвае смерць, а ўбачыў жыццё. І цяпер яму трэба выбіраць. Той самы чалавек, тыя самыя рукі, якія вязалі яму вяроўкі. Цяпер ён стаіць ля каменя, які не змог утрымаць смерці. І тое, што ён убачыў, пачынае мець яму знутры. Мы не спали. Камень был как скала, печатка целая, а потом светло. Не от солнца, внутри камень камни. Материя вздохнула и разорвалась. А мы как статуи, не можем рухаться. От страху? Нет, от сорому. От сорому, что все, что мы верили, сила, закон, гроши, все это было. Светло росло. И раптом я чув. Не боюсь. Перший раз у житті. Не боюсь. Світло погасло, але нечто засталося ось тут. Яны прийшли. Яны убачили. Яны розказали. Кожний свой кавалок правди. Кожний свой боль. Кожний свою силу. Мы все розные. Мы все одиные. Мы все светлые. И кожный из нас теперь несе у себе частку того, что здарится. Хто ми тепер без його? Ми тыя, хто бачили, Мы тыя, хто застаўся. ми тыя, хто не зрозумів. Ми тыя, хто лічить дні. 3 дні пройшло. А може это только початок. А я вже думаю, той крыж, ён быў яго, альбо мой. А я бачыў шмат смерцяў. Сотні. Але гэтая смерць падобна на нараджэнне. Нараджэнне нечага вялікага, светлага. Я не ведаю, як это назваць. Але пасля гэтага весь свет другі. Паветра другое. Люди другие. Я другие. Ось яго твар. Той момант, калі скончылася смерць. Ён глядзіць на нас. Ён заўсёды будзе глядзець. Ён казаў,
Дзе двое ці трое сабраныя ў імя маё, там я сярод іх. Нас тут больш, нас шмат. Можа, у гэтым і ёсць адказ. Не ў тым, каб зразумець, а ў тым, каб быць разам, каб падтрымліваць адзін аднаго, каб несці гэта разам. Глядзіце, ён тут, ён сярод нас, ён у кожным з нас.